Маленькие дорослые, кожные з верам у цуд і казку. У пераднавагоднія дні у рэзідэнцыі Дзеда Мороза ажыятаж. Удзень каля 5000 гостей з далёкага і блізкага замежжа. Прадстаўнікі амаль паловы краін свету. Сам Дед Мороза я увидел, что он существует вообще. Он подарки исполняет. Они очень молодые, а оказалось, им уже больше, может, 140, может, 200 лет примерно. Все герои больше всего понравились, очень интересная экскурсия. И, как говорят герои, самое интересное еще впереди. Так і ёсць. До Нового года у Дзеда Мороза і яго унучкі Снягурачкі яшчэ шмат спраў. Па-першае, разабраць карэспандэнцыю. Кожны ліст пушчанскі чарадзей чытае уважліва. У іх аўтары дзеляцца сваімі марамі, жыццёвымі падзеямі, просьбамі і пажаданнямі. Пісаць адказы пушчанскаму ўладару дапамагаюць казачныя героі. Сёння за працай Стужа і Василиса. Стужа, смотри, какое красивое письмо. Меня зовут Полинка. Я живу в Минске с мамой и папой. Они очень хорошие. Папа играет на баяне, а мама со мной танцует. Моя любимая песня «Калинка-малинка». Я очень хочу, чтобы в новом году у меня появился маленький братик или сестричка. И мама с папой тоже хотят. А еще мне нужна кукла-малыш, чтобы потренироваться. Спасибо, Полина Немытько. И правда, очень красивое письмо. Такое же красивое письмо мы отправим Полине. Справа номер 2 – падрыхтаваць чароўныя сані да далёкага падарожжа. Сёлета ў зімовай запрэжцы лось Рагалік. Пасля поўначы ён ажывае і дапамагае Дзеду Морозу. Адно з самых любімых месцаў гасцей сядзібы – чароўная ёлка. Ёй ужо больш за 100 гадоў. Тут можна і жаданне загадаць, і патанчыць у вясёлым карагодзе. Громче, громче! Не трэба сумаваць і тым, хто яшчэ не наведаў пушчанскага чарадзея. Дзед Мороз дзеліцца сакрэтам. У навагоднюю ноч чароўнымі становяцца ўсе вечназялёныя прыгажуні. Трэба толькі падысці да ялінкі і прашаптаць самае запаветнае жаданне. І яно абавязкова спраўдзіцца. Не менш спраў і ў матулі зімы. Сёлета яна вярнулася з далёкага падарожжа на паўднёвы полюс, дзе разам з беларускімі палярнікамі вывучала пытанне клімату. Яна запэўнівае, хутка сапраўднае зімовае надвор'е з'явіцца. Трэба толькі дадаць трошки чароўніцтва, узбить казачную пярыну Деда Мороза. Ну вот почему же и не идет снег, что очень тяжелое, а сил после приема гостей у матушки зимы не остается. Дапамагаць у навагоднюю ноч ствараць казку для маленькіх і дарослых Дзеду Морозу будзе і любімая ўнучка. Для яе гэты год быў таксама незвычайным. Упершыню Снегурочка засталася дома. Скажи, внученька, вот ты за последнее время никуда не уезжала и целый год со мной. Скажи, пожалуйста, понравилось ли тебе поместье Деда Мороза? Конечно, дедушка, я очень рада, что осталась на весну, лето, осень. Весной мне понравилось наблюдать, как оживает природа после зимнего сна. С Настенькой мы впервые собирали подснежники. Летом, конечно, было немножечко жарковато, но, как оказалось, это не так уж и страшно. Я очень надеюсь, что ты позволишь мне еще остаться рядом с тобой, чтобы встречать гостей. Дед Мороз упоўнена адказвае, канешне, надыходзячы год у рэзідэнцыі будзе юбілейным, так што працы, упэўнівае зімовы чарадзей, будзе шмат, а зараз трэба адпраўляцца ў далёкі шлях. Наперадзе самая чароўная ноч у годзе.